Мінскі дывізіён другой лігі чэмпіянату Беларусі па футболе. Сустракайце каманды Крумкачы Максімус. Увага, паважаныя заўзятары, просім вас устаць для выканання дзяржаўнага гімна Рэспублікі Беларусь. Добрый дзень, паважаныя гледачы, добрый дзень, паважаныя заўзятары, проста аматары футбола. Мы вітаем вас на матчы незвычайна фантастычная каманда Крумкачы супраць Максімуса. Матч сённяшні праходзіць на стадыёне Груганы на адрасе Серова 18. І гэтую гульню пракаментуем з вами я, Іван Братніцкі, і моя калега Карина Одесенко. Прывітанне ўсім. Так, і будзем адразу пачынаць з стартавых складаў сённяшніх камандаў. Што датычыцца Крумкачоў. У браме сёння нумар 33 Кирилла Шчербін, нумар 5 Януш Ладуцька, капітан каманды, нумар 6 Давуд Рыбгаджыеў, нумар 7 Владислав Морозик, нумар 8 Арсень Старыкаў, нумар 10 Коскіна Міката, нумар 18 Алексей Баранаў, нумар 20 Евген Гардзейчык, нумар 66 Владислав Дабішчук, нумар 77 Даніла Гоцман і навічок нашай каманды, нумар 79 Матвей Чичын. Галоўны трэнер каманды Владимир Фомич Бушма. Итак, зараз переходим до Максимуса. Брамар, номер 16, Проскушкин Иван, номер 2, Черкасов Артем, номер 5, Шебека Владимир, номер 6, Базалов Владимир, номер 8, Усеня Сергей, 10 номер Власов Захар, 11 Бондаренко Кирилл, капитан команды, 14 Удалу Иван, 15 Корженевич Кирилл, 21 Смирнов Константин и 22 Стрижков Николай. Главный тренер клуба Шкляр Анатолий. Сённяшнюю гульню абслугоўвае бригада арбітраў у наступным складзе. Галоўны суддзя Антон Краміч, першы дапаможнік суддзі Юрый Харуженко, другі Габрыэль Чэнвіоку, чацвёрты Эмануэль Чэнвіоку і інспектор гульні Віктор Матюшаў. Зараз пераходзім ужо непасрэдна да самой гульні. Бачым, што побач з мячом Матвей Чичын будзе разводзіць мяч, калі суддзя дасць першы свісток, які пазначыць пачатак гульні. Адбылася некаторая, напэўна, заміначка, ці то суддзі нешта правяралі, дамаўляліся і гульня распачынаецца. На гэтым будзем з вами сёння разважаць пра тое, што чакае Крумкачоў, пра тое, што адбылося ў гэтым чэмпіянаце для абедзвюх каманд. Павінны пазначыць, што мы сёння каментуем як на канал Крумкачоў, так і на канал Менскай федэрацыі футболу, але мы сыходзім з прысухі, так бы мовіць, Крумкачоў, таму даруйце, заўзець таксама будзем за іх. Тым не менш, супернікаў заўсёды мы, вядома, паважаем і ставімся да ўсіх дужа станоўча. А пакуль што асабліва не пачынаецца небяспечных момантаў, я хачу вас запытацца, паважаныя гледачы, што вы думаеце пра будучыню Крумкачоў у плэй-офф, які пачнецца зусім хутка ўжо восень? Што чакае нашу каманду?
што вы хацелі, і асабіста маё пытанне такое да вас, як вы думаеце, ці будуць яшчэ нейкія ўзмацненні, бо іх ужо ёсць два, мы ведаем. Першы гэта ўжо згаданы мной Мацвей Чычын, пра дамову з якім стала вядома ўжо некалькі тыдняў таму. Так і сёння на лаўцы запасных ёсць Рустам Сафі, таксама малады хлопец, які патрапіў да нас з каманды адной з дублюючых складаў і будзе таксама дапамагаць нам у барацьбе за выхад у першую лігу. Ёсць магчымасць у вас напісаць у каментары як на федэрацыі, на канале Менскай федэрацыі футбола, так і на канале Крумкачоў. А яшчэ, калі вы хочаце дапамагчы крумкачам, дапамагчы камандзе зрабіць свае трансляцыі больш якаснымі, каб было прыемна глядзець і слухаць, то гэта ўсё заўжды можна зрабіць па спасылцы ў апісанні трансляцыі, дзе ёсць спасылачка на Donation Alerts, па якім можна перайсці і падтрымаць каманду. І першае парушэнне правілаў заўважаем мы на полі. Суддзя пазначае, што мяч будзе на баку Максімуса. І Мацвей Чычын стаў тым, хто зрабіў першае парушэнне правілаў. Бачым мы, дарэчы, што ён у нас сёння грае на пазіцыі нападніка. Гэта такая пазіцыя, на якой нам, да жалю, бракуе якасных гульцоў у гэтым сезоне і на працягу папярэдніх таксама. Ніяк не змаглі набраць форму ні Арсень, ні Расціслаў Серы, даруйце, ні Владзіслаў Марозік. І тым не менш вырашаць свае пытанні па дальнейшым турнірным руху трэба, і калі ёсць магчымасць скарыстацца дапамогай такіх гульцоў, то чаму і не? Мацвей Чычын у нас сам паходзіць з Салігорска. Ён выходзіў як і за дубль каманды ў гэтым сезоне, так нават і ў асноўным складзе. Нагадваю, што Салігорск гуляе у першай лізе, то бок навыкі ў яго адпаведныя павінны быць, і спадзяемся, што гэта будзе толькі дапамагаць камандзе. І зараз Арсень Старыкаў побач з мячом. Першы кутнік зрабілі крумкачы. Ідзе падача, Януш Ладуцька біў. Яўген Гардзейчык наступны ўдар. Але добра ўсё блакуюць гульцы Максімуса, не даюць патрапіць мячу нават да брамніка. Цікава будзе паглядзець, што прыдумалі сёння Максімус, таму што гэта каманда, здаецца, ўжо таксама не прэтэндуе ні на што у гэтым сезоне. Часам як крумкачы заваявалі свой, так бы мовіць, першы трафей, выйгралі за доўгі час, калі выйгралі другую лігу. І тут Арсень Старыкаў выходзіў 1-1 супроць брамніка, але Іван Праскушнін паказвае, што не дарма ён займае сённяшняе месца ў браме. Дужа хутка разыгралі кутнік. Коскі з мячом. І, да жалю, не знайшоў мяч адрасата. І будуць зараз Максімум спрабаваць. Здаецца, пачыналі яны спрабаваць зладзіць сваю першую атаку. Владзімир Базаваў, даруйце зноў курш, апынуўся з мячом, але хутенька мяч у яго забралі. Які небяспечны момант. Здаецца, навес павінен гэта быў быць, але Владзіслаў Дубішчук мог нават і адзначыцца голам, каб мяч прайшоў трошачкі раней, пачаў завальвацца да зямлі. І Іван Праскушнін выбівае. Здаецца, будзем шмат мы сёння пра яго чуць, таму што крумкачы заўсёды гуляюць у адкрыты атакуючы футбол, і адпаведна моманты павінны быць. Трэба толькі іх рэалізоўваць. Да жалю, менавіта рэалізацыі, на маю думку, бракуе крумкачам на працягу гэтага сезону. Колькі было момантаў, колькі было створана ўсяго, не хапала менавіта вось такога, так бы мовіць, наканечніка у атацы, каб ён мог забіць. І зараз нават да штрафной пляцоўкі дайшлі.
І тым не менш пагроза ліквідаваная. Кірыла Шчэрбін аддае мяч Уладзіславу Дабішчуку, Дабішчук аддае яго зноўку на Кірыла, і пагроза зусім ліквідаваная. Крумкачы будуць ладзіць свае атакі. Зноўку ж дзякуем вам за тое, што вы нас глядзіце, дзякуем заўзятарам, якія сёння прыйшлі падтрымаць каманду, хоць, здаецца, ўжо матч і не зусім не важны, тым не менш людзі ходзяць, людзі падтрымваюць Крумкачы, і гэта заўсёды цешыць нашыя сэрцы. І я думаю, што таксама гульцам значна прасцей, калі ёсць 12-ы гулец, хоць і не на поле, але значна падтрымлівае каманду. Актыўна падказвае Сергей Усеня сваім гульцам, як трэба рухацца і якія зоны, пэўна, адкрытыя, каб не даць стварыць небяспеку побач з сваёй брамай. І бачым, як зараз адпрацоўвае Владзімір Шыбека з мячом. Нагадваем вам, што Максімус — гэта ўвогуле футбольная школа, склад якой збольшага складае з трэнераў, якія працуюць там, і выхавальнікаў, што мяне асабліва дуже цешыць, таму што гэта паказвае, што футбол, які ён ёсць, ён ўсё адно спрабуе развівацца, і, здаецца, там 15-16-гадовыя хлопцы таксама могуць атрымаць свае навыкі дзеля таго, каб прабіцца далей у вышэйшую лігу альбо нават паспрабаваць патрапіць за мяжу. Ну, гэта ўжо глядзячы ад таго, на тое, што гулец сам ад сябе хоча. Уладзіслаў Дабішчук аддае ён на Давуда Арыбгаджыева. Працуе звязка Крумкачоў 3-6. Нумар 6 Давуд Арыбгаджыев, нумар 66 Уладзіслаў Дабішчук. І зноўку ж ён з мячоў атрымліваецца. І Уладзіслаў Марозік тут. Алексей Баранаў. Арсень Старыкаў делае закид. Колскі спрабаваў ён зноўку зачапіцца гэты мяч, і нават амаль што ў яго гэта атрымалася, але Іван Праскушкін добра робіць сваю справу і мяч выбівае. І нават разам з тым, што мяч выбівае, зарабляе удар ад брамы, а не кутнік. Бачылі мы барацьбу двух васьмёрак. Арсень Старыкаў і Сергей Усеня зноўку ж робяць ён кіт, і Уладзіслаў Дабішчук, здаецца, зусім спакойна, не парушаючы правілаў, не пажарачы ля сваёй брамы, выбівае мяч і будзе аут, уводзіцца Максімусам. Пазначае суддзя, што 2 мячы на полі, гэта вядома, што немагчыма, таму трэба аднаго мяча пазбавіцца. І Давуд Арыбгаджыев апынаецца мячом. Аддае на Арсеня Старыкава. Арсень Старыкаў — адзін з лідараў Крумкачоў у гэтым сезоне і ўвогуле на працягу сваёй гульні ўсёй у Крумкачах. Заўсёды Арсень робіць сваю справу якасна і добра, і бачылі мы, што трохі бракуе менавіта Арсеня, калі няма яго ў складзе, калі ён атрымаў пашкоджанне. Тым не менш, зараз ужо ўсё добра, і Арсень Старыкаў у складзе і можа дапамагаць Крумкачам. Давуд на Марозіка. Марозік няма становішча. Толькі хацеў я сказаць, што становішча па-за гульнёй не мае, як бакавы арбітр узняў сцяжок уверх, і будзе выводзіцца мяч у гульню гульцамі Максімуса. Пішуць нам у каментарах: Крумкачы павінны перамагчы ў другой лізе. Ну, ўсё залежыць ад таго, якія супернікі патрапяцца ў плэй-офф, як будзе рабіцца праца гульцамі і трэнерскім штабам. Галоўнае ж будзе ўсё ж такі, на маю думку, якасна падрыхтавацца да гэтага. І бачым мы зараз, што апошнімі матчамі ў складзе з'яўляецца Сергей Казьека, які ўжо 3-ці 4-й матч запар
апынацца з мячом, і тут небяспечнае сутыкненне адбылося. І зноўку ж бачым і Арсенія Старыкава побач з мячом. Безумоўна, зычым толькі здароўя, бо, здаецца, матч ужо зусім невырашальны, і хочацца ўсё ж такі правесці яго без траўм, без нейкіх пашкоджанняў, і каб крумкачы падышлі да фінальнага этапу другой лігі ў больш якасным стане. Вось, на мою думку, менавіта такія падзеі можна смела называць мітуснёй, бо мяч пераходзіць ад адной каманды да іншай і не можа замацавацца ні ў кога. Тым не менш, крумкачы выходзяць пераможцамі з гэтага становішча, і будзем мы назіраць чарговую атаку праз фланг Давуда Рыбгаджыева. Шмат мы пакуль што бачым менавіта яго, амаль не ўключаецца ў гульню Даніла Гоцман. Хаця мы ведаем, што можа ён і забіць, і аддаць, і ён гэта любіць. Коўскі намікатае. Мне ўжо здавалася, што мяч выйшаў, тым не менш, Давуд рабіў навес, і Іван Праскушкін казаў, што мы будзем шмат пра яго сёння чуць і казаць. Так яно адбываецца. Владзімір Базаваў, даруйце. І спакойна нават даюць мяч Кірыле Шчэрбіну, каб ён, здаецца, пакранаў яго хоць трошачкі. Януш Ладуцька. Здаецца, шукае ён, як можна развіць тую атаку, і аддае на Арсенія Старыкава. Старыкаў. Дарэчы, бачым мы, што павярнуўся ў склад крумкачоў Евген Градзейчык, які прапускаў папярэднюю гульню з-за перабору жоўтых картак. Усё ж такі помнім мы, што былі небяспечныя моманты тады ля брамы крумкачоў, і як матч скончыўся з некалькімі прапушчанымі. Таму, на мою думку, у тым ліку Евгена трошачкі бракавала абаронцам крумкачоў. Тым не менш, зараз ён тут і будзе рабіць сваю справу. Марозік аддае на Давуда Рыбгаджыева. Давуд. Знаходзіцца Алексея Баранова. Баранаў! Дачакаемся мы, чым гэты момант можа скончыцца, але здаецца, што ўсё. Атака, калі будзе, то будзе другім тэмпам. І давайте згадаем некалькі словаў пра Алексея Баранова, які на папярэдні матч выйшаў з капітанскай павязкай. І я думаю, гэта зусім заслугована, гледзячы на якасць ягонай гульні, на тое, які ўплыў ён аказвае на гульню крумкачоў на працягу ўсяго сезону. І забівае ён шмат, і аддае, і можа так нават пятачкай паспрабаваць аддаць прыгожа. На жаль, мяч не прайшоў. І тут Дабішчук супакоіў гульню. Арсеній Старыкаў. Вось, дарэчы, на працягу ўсяго сезону, колькі я назіраю за крумкачамі, заўсёды мне так падабаецца тая праца, якую робіць Арсеній Старыкаў, як ён адпрацоўвае на, здаецца, ўсёй плошчы поля, як ён апынаецца як ля абаронцаў, так і ў наступны момант ён ужо можа быць зусім ля брамы і стрэліць небяспечна, а то і забіць. І Даніла Гоцман мяч адабраў, але парушыў супраць яго правілы Кірыла Бандарэнка, дарэчы, капітан каманды. Нягледзячы на тое, што ён адзін з маладзейшых гульцоў, тым не менш, менавіта яму далі выйсці з капітанскай павязкай на сённяшняй гульні, і думаю, што зусім не дарма, таму што таксама і накладанне адказнасці можа выхаваць гульцоў, падрыхтаваць іх да таго ціску, які будзе на іх аказвацца ўжо ў сталай кар'еры, калі яны яе будуць развіваць. І Алексей Баранаў трошачкі зусім не паспеў за мячом. Будзе ўводзіцца ён ад брамы. Здаецца, пакуль што насядаюць крумкачы на максімус, але не пераходзіць гэта ні на якія якасныя моманты, да жалю. Хаця хацелася б. Ці вы маеце іншую думку? Калі так, то заўсёды
буду рады з вами абмеркаваць гэта. Абмеркаваць можам это праз каментары. Вы пішаце, я чытаю, адказваю. Трэба вяртацца ў першую лігу. Усё так. Здаецца, што шмат хто з заўзятараў крумкачоў ці нават проста аматараў футбола, які сочыць за беларускім мінорам, ужо можа зрабіць такі вынік, што крумкачы перараслі, так бы мовіць, узровень другой лігі і гатовыя да першай. Тым не менш, мы будзем чакаць менавіта спартовых дасягненняў, бо ўсё гэта вырашаецца менавіта праз іх. Першы кутнік падаюць, будзе падаваць Максімус. Ідзе закід. І нават барацьба, стрэл па браме. 2 разы білі за адзін момант. Тым не менш, мяч у браму не патрапіў, на шчасце для Кірыла Шчэрбіна. Няшмат ён гуляе ў гэтым сезоне, але тымі момантамі, якія Владзімір Фаміч дазваляе яму, ён, здаецца, карыстаецца і карыстаецца даволі нармальна. Даніла Гоцман зноўку ж там апынуўся у самай гарачыні барацьбы і хоць і не выйграў яе, пагроза ліквідаваная. Будзем чакаць, як крумкачы будуць уводзіць мяч у гульню і развіваць свой поспех. Януш. Здаецца, не дуже моцны быў закід на Євгена Гардзейчыка, і з нашай пазіцыі нават здавалася, што мяч можа і не дайсці да яго, што Максімус перахопіць яго. Тым не менш, все добра, і Владислав Дубішчук абыгрываецца з Давудам, і Януш аддае зноўку на яго. І праходзіць якасна, і нават калі б не Мікалай Стрыжкоў, то, здаецца, не сустрэў бы Давуд аніякага прэсінгу на яго. Тым не менш, мяч адабралі, і ўжо другі раз таксама не даюць крумкачам выйсці з таго боку. Напэўна, здаецца, што сённяшняя гульня будзе зроблена дзеля таго, каб паспрабаваць новых гульцоў. Чакаем мы выхада і Рустама Сафіі, у тым ліку, і іншых гульцоў крумкачоў, каб паспрабаваць свае сілы, можа прапрацаваць нейкія напрацоўкі трэнерскія, якія змогуць дапамагчы ўжо ў фінальным этапе нам. Ну, але ж зараз мы бачым, што нават крумкачы не тое, каб дужа-дужа насядаюць на браму і дазваляюць Максімусу выходзіць. І выходзіць даволі у пэўных момантах небяспечна, таму што ніхто не ведае, адкуль можа прыляцець той ці іншы гол. Даніла Гоцман. Не даюць яму стрэліць у браму, у штрафную. Дарэчы, не бачым мы сёння у заяўцы нават не бачым Івана Радзівонава, якога, здаецца, мы ўжо звыкліся бачыць на полі, альбо ў ягоным амплуа. Біў зараз Марозік, і нават амаль атрымалася гэта ў яго, але да брамы зноўку ж мяч не дайшоў. Хуценька пра Івана Радзівонава. Здаецца, ўжо звыкліся мы бачыць яго на полі, альбо у пазіцыі абаронцы, альбо у пазіцыі атакуючага паўабаронцы. Тым не менш, зараз яго ўвогуле ў заявцы няма. Напэўна, Іван Радзівонаў прапускае гэты матч проста, каб адпачыць. Спадзяемся на гэта, каб не было ніякіх пашкоджанняў, бо такі якасны цэнны гулец для крумкачоў будзе дужа-дужа патрэбны ў фінальным этапе. Чуем мы падтрымку ад заўзятараў крумкачоў. Вось я, будучы на амаль усіх матчах
Крумкачоў у гэтым сезоне. Я заўсёды захапляюся той атмасферай, якую ствараюць менавіта заўзятары сваёй падтрымкай, і няважна, які б лік быў на табло, альбо то лік як 9-1, як у першым коле з Максімусам, хоць это лік 0-5, як бы то было ў матчы з Дынама Берасцем. Усё адно крумкачоўскія фанаты разам з камандай, разам з гульцамі і заўсёды іх падтрымліваюць. Гэта, на маю думку, усцешна. Каріна, ці маеш ты нейкія іншыя меркаванні? Мне таксама вельмі падабаюцца нашы заўзятары, безумоўна. Яшчэ тут таксама пішуць нам на ютубе канале на нашым, што крумкачы самыя лепшыя, могуць прыехаць у Мазыр, запрашаюць крумкачоў. Так, што яшчэ? Дарэчы, хацелі мы расказаць вам, менавіта для заўзятараў крумкачоў, што вельмі добра зараз развіваюцца соцсеткі, там, дзе гульцы спрабуюць расказваць пра тое, як яны менавіта трэніруюцца, што яны робяць на трэніроўках, і таксама там усё з вельмі файнымі шуткамі усялякімі. Таму падпісвайцеся, калі ласка, і стаўце там падабайкі. Чым больш будзе заўзятараў, тым больш будзе знакаміты стане клуб наш. Так, наколькі вы заўважылі, ўсё ж такі мы ўсё больш і больш знаходзімся на полі супернікаў, як заўсёды, у прынцыпе, калі крумкачы выступаюць. Мне падаецца, што Максімусу вельмі хочацца сёння перамагчы, таму што мінулы раз, наколькі я памятаю, гэта быў 1-9 у бок крумкачоў. Скажем так, напэўна, ім хочацца хаця бы пару разоў забіць, але пакуль што ніякіх наш брамнік, нават Шчэрбін Кірыл, нікога не заўважае каля сваіх варот. Так, і тым часам, закончваючы твой спіч пра сацыяльныя сеткі, я думаю, што для любой каманды, калі яна мае пэўныя амбіцыі, патрэбна развіваць свае медыа, таму што ўсё ж такі наш век інфармацыйных тэхналогій, у век, калі шмат ёсць інфармацыі, ўсё ж такі хочацца таксама існаваць у інфапрасторы як і беларускай, так і інфапрасторы беларускага футболу. Ну і ўсё ж такі хацелася б, каб гэта ўсё таксама, на маю думку, таксама, каб ўсё гэта пашыралася. Ну і нагадваю, што падтрымаць крумкачоў, падтрымаць менавіта нават тых, хто робіць вобраз крумкачоў у сацыяльных сетках, можна па спасылцы ў апісанні на канале крумкачоў, дзе ёсць спасылка на Donation Alerts. Таксама ў каментарах пішуць пра тое, што чакаюць лісаванне 1 верасня. Разам з вамі таксама дуже-дуже чакаю. Будзем глядзець, будзем перажываць, заўзець за тое, каб дасталіся лёгкія супернікі. І таксама пра Мазыр нам пішуць, што чакаюць крумкачоў менавіта там. Так, шанец ёсць. Мазырскі МНПЗ можа быць таксама адным з супернікаў крумкачоў. Тым не менш, вырашыцца ўсё менавіта на лісаванні. І ўсё, што нам застаецца, гэта чакаць менавіта яго. Вітаю з Панявежыса, вітаем вас з Мінску. І давайце зараз, пакуль, здаецца, такой вялікай перчынкі, так бы мовіць, няма ў гульні, можам з вамі правесці пераклічку. Пішыце, адкуль вы нас глядзіце, адкуль вы падтрымліваеце крумкачы, адкуль вы падтрымліваеце Максімус. Ці проста назіраеце за якасным футболам. Пішыце, усім перавітаначкі перададзім. І вяртаемся да таго, што адбываецца на полі. А на полі ў нас ужо першы тайм перайшоў свой экватар, і лік па-ранейшаму застаецца 0-0. Бачым мы ціск крумкачоў і нават спробу Максімуса адказаць на гэты ціск нейкімі сваімі таксама небяспечнымі момантамі. Сергей Усеня дуже гучна падказвае гульцам, што і як ім рабіць. І ёсць першы небяспечны момант, які скончваецца голам. Момант, безумоўна, не першы, але гэта першы момант, які скончыўся голам. Забівае гол Алексей Баранаў. Даруйце, трошечкі я не заўважыў, хто той мяч забіў. Зараз маем магчымасць пераглядзець паўтор.
І гэта у нас нумар 7 Програму футбольного клуба «Максимус». Владислав. Владислав. Владислав Морозик. Владислав. Владислав Морозик. Паслухалі мы нашага стадыённага дыктара, які пазначыў, што менавіта Владислав Морозик адзначыўся гэтым голам. І таксама гэта ўсцешна, таму што дужа доўга не забіваў Владислав. Калі забіваў, то ўсё ж такі па адным мячы на некалькі гульняў. Але нягледзячы на гэта, менавіта ён і з'яўляецца лідарам у спаборніцтве аўтараў галоў у складзе Крумкачова. Менавіта ў яго больш за ўсё галоў ён забіў. Ну, гэта збольшага адбылося ў траўні, мы помнім, калі ён забраў узнагароду найлепшаму гульцу месяца. Але нягледзячы на тое, што лік змяніўся, нам трэба не забывацца пра тое, што ёсць і свая брама, якую таксама трэба бараніць, таму што Максімус свайго, здаецца, можа і не змарнаваць, і свае магчымасці рэалізоўваць безумоўна будзе, бо нават у першым коле, калі мы ўзгадваем, што лік хоць і быў разгромны 9-1, але ж той адзін мяч все ж такі забілі. Дарэчы, забіў яго Захар Уласаў, адзін з маладых гульцоў Максімуса. І хто ведае, можа ён і ў гэтым матчы таксама адзначыцца. Любяць супернікі Крумкачоў забіваць Крумкачам некалькі разоў могуць забіць за час яго чэмпіянату, як гэта было з Данілам Слепіцам, з БФС Дынамо, але тым не менш гэта ўсё ў мінулым, таму што Владислав Морозик афармляе дубль. Лік робіцца ўжо больш сталым для нас і прымае віншаванні ад сваіх сакаманднікаў. Бачылі мы, як добра Арсеній Старыкаў распачаў гэту атаку, перахапіў мяч, які нават не дакаціўся да іншага гульца Максімуса, і скончылася гэта забітым мячом. Мяч у браму футбольного клуба «Максимус». Забил номер 7 Владислав. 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 Владислав Морозик. Так, хто ведае, напэўна, мае яшчэ магчымасці Владислав Морозик забіць яшчэ некалькі мячоў, каб нават выйсці на першы радок у спаборніцтве бамбардзіраў усёй другой лігі. Але дзеля гэтага трэба працягваць у тым жа духу, якім ён і, здаецца, распачаў гэты матч. Быў ён адзін з найяскравейшых гульцоў у Крумкачоў на самым пачатку матча. І зараз вось гэтая якасць перайшла ўжо ў колькасць забітых мячоў, што не можа не цешыць. Зараз на фланзе Максімус спрабуе захаваць мяч для сябе, і Костя Міката выбівае яго за межы поля. І будзе зноўку ж уводзіцца мяч у гульню. Шукае магчымасці Уладзімір Базаваў, і, да жалю, мяч да яго ўсё ж такі не патрапіў. Тым не менш, ён патрапіў да яго зараз. Трошкі не паразумеліся яны з Артёмом Чаркасавым. Тым не менш, мяч захавалі. Константин Смірноў абыграўся з Мікалаем Стрыжковым. І хоць і ішоў задзід быў, у нас, здаецца, на Кірыла Бондаренка, тым не менш наш Кірыла Шчэрбін апынуўся першым на мячы і захаваў яго для сваёй каманды. Яўген Гардзейчык праз цэнтр спрабуе ён на Мацвея Чычына. Дарэчы, пакуль што не дужа мы бачылі Мацвея ў нейкіх небяспечных момантах, тым не менш, думаю, што гэта ўсё проста пытанне адаптацыі, бо нягледзячы на тое, што хоць і мае ён трэніроўкі з Крумкачамі, але ж афіцыйная гульня гэта толькі першая для яго. Арсеній Старыкаў не дае ён перадыхнуць гульцам Максімуса, хуценька ўводзіць мяч у гульню, і Януш Ладуцька зноўку ідзе, здаецца,
На забеганне перадача Давуда Рыбаджиева. Давуд. Знаходзіць ён Данілу Госмана. Госман! Не атрымаўся, да жалю, удар у Данілы Госмана. Хоць і патрапіў ён па мячы, да жалю, мяч пайшоў трошачки слабавата. Таму Іван Праскушкін зусім лёгка, спакойна забірае гэты мяч. І яшчэ адзін закід па фланзе мы зараз маглі б назіраць. Не скончыўся ён зноўку ж нічым. І зноўку з мячом Давуд. Забірае шмат разоў Давуд Рыбаджиеў званне найлепшага гульца у складзе Крумкачоў па версіях заўзятараў. І зараз ён паказвае, што не дарма гэта робіць. Шмат удзельнічалі ў гульні, і нават зараз ён з мячом. Алексей Баранаў, удар! Іван Праскушкін. Паказвае ён, што так проста ён сваю браму не здасць, і кожны мяч ён, вядома, што не збіраецца прапускаць. І здаецца, нават, на мою думку, няма аніякіх пытанняў да Івана Праскушкіна. Здаецца, ва ўсіх пакуль што двух мячах, якія патрапілі ў браму Максімуса, ягонай віны няма. Але вы можете меркаваць па-іншаму. Калі меркуеце па-іншаму, зноўку ж нагадваю, што можаце пісаць. Пакуль што ў нас тут ціха, перадаем прывітанні, якія ў нас напісалі. Так, пішуць з Воршы прывітанне Крумкачам, Мазыр і вёска Лісуны Аршанскага раёна. Сама перадаем з Мінску вам з Сярова, з нашага стадыёна прывітання. Просіць хітрык ужо заўзятары ад Владислава Марозіка. Ён гэта можа зрабіць. Мы ведаем, што не толькі хітрык, і 3, і 4, і нават 5 мячоў забіваў ён. Ужо ў складзе Крумкачоў адбылося гэта ў матчы першага кола са Спартаком менскім. І тут Кірило Бондаренко, здаецца, што трошачки прытрымаў яго Дабішчук Владислав. Тым не менш, суддзя дазволіў гуляць далей, хаця можна цалкам было гэта пазначыць як парушэнне правілаў, бо нават рукі выстаўляў. Тым не менш, гульня працягваецца, і зноўку з мячом Владислав Марозік. Што будзе трэці ці не будзе? Нават я не зразумеў, што зараз гэта было, ці то спрабаваў Владислав прабіваць, альбо ён хацеў даць гэты мяч на Косткіна Мікату альбо Данілу Госмана. Тым не менш, момант ужо адыграны, і гэта не мае ніякага сэнсу. А мае сэнс зараз тое, што крумкачы прэсінгуюць, і прэсінгуюць даволі добра, і нават выбіваюць мяч, хоць не захоўваюць яго да сябе, Косткіна Міката. Сергей Усеня, хоць і не аддае ён свой мяч так проста, тым не менш, атрымоўваюцца адборы ў яго. Януш Ладуцька. Зноўку ж, адзін з лідараў каманды, чалавек, які ўжо выходзіць у топ-10 як мінімум, топ-10 гульцоў па колькасці праведзеных гульняў за Крумкачы. Ужо рубеж у 100 гульняў быў пройдзены, і за гэтыя 100 гульняў ён паказаў, што недарма ён займае месца ў асноўным складзе, і вядома, што недарма ён носіць капітанскую павязку. І апынаецца ён зараз на газоне. Здаецца, ці то было сутыкненне, ці проста трошкі страціў каардынацыю, тым не менш, усё добра. Гульня працягваецца. Арсень Старыкаў аддае назад, і ўжо Стуль зноўку хуценька пераводзіць мяч для Владислава Марозіка. Марозік аддае яго на Давуда Рыбаджиева. Давуд парушылі супраць яго правілы, і будзе адзін з невялікай колькасці стандартаў у гэтай гульні. Тым часам у нас ужо прайшло 35 хвілін ад пачатку матча, і застаецца яшчэ
10. Пакуль што такіх момантаў, каб здаецца, такіх момантаў, каб дадаць нейкія 1-2 хвіліны у суддзяў нагоды такой не мае, таму хутчэй за ўсё будзем мы мець толькі свае першыя 45 хвілінаў. Суддзя пазначыў, што Дабішчук правілы парушыў, замінаў ён Івану Праскушкіну зафіксаваць мяч у руках. Суддзя гэта заўважыў і развіць даны эпізод далей не дазволіў. Дарэчы, таксама для мяне дужа ўсцешна, што пакуль што мы назіраем менавіта за футболам, амаль што не мае ніякіх сутычак, не мае перапалак, так бы мовіць, паміж гульцамі ці трэнерскімі штабамі. Хаця помнім мы, што у папярэдняй гульні з Максімусам у першым коле адзін з членаў трэнерскага штабу Максімуса атрымаў жоўтую картку за тое, што дужа гучна выказваў сваю незадаволенасць працай суддзяў. Тым не менш, зараз пакуль што ўсё здаецца добра. І трошкі камічна адбылося, але ў футболе бывае і такое. Менавіта, на мою думку, менавіта ў тым ліку, дзеля такіх момантаў глядзець футбол. Здаецца, набягаў Арсеній Старыкаў на мяч, набягаў, але Антон Краміч не дазволіў яму сустрэцца з мячом. І тут ужо ён пазначыў парушэнне правілаў Арсенія Старыкава супраць Кірыла Крыжаневіча, нумара 15. І будзе стандарт ужо ад гульцоў Максімуса. Владзімір Шыбека. Паспрабаваў ён все ж таки з боку Крумкачоўскага увесці мяч у гульню, не дазволілі яму гэта, і тым не менш закід пайшоў, але даволі няўдалы. Арсеній Старыкаў. І в высновку, пакуль што ў нас ёсць магчымасць трошачкі запаволіць гульню, здаецца, небяспечных момантаў няма, і пакуль крумкачы спрабуюць знайсці тропы, сцежкі да... А вось мы бачым, што ўжо нібыта градус незадаволенасці паўзвышаецца, і Матвей Чычын парушае правілы. Все-таки хочу я трошечки выказаць свае думкі наконт Владислава Марозіка, які зараз у нас, хоць і забіў 2 мячы, тым не менш, не даволі, каб удала праводзіць гэты сезон, так мовіць, такімі сполыхамі. На мою думку, Владислав Марозік все ж таки не страйкер у тым паразуменні, якім яго хацелі б бачыць заўзятары Крумкачоў. Все ж таки бачым мы, што калі ён грае на той пазіцыі, на якой звычайна гуляе Расціслаў Серы ці Артём Варанковіч, а зараз Матвей Чычын, нібыта, на мою думку, ён трошечки нязвыкла сябе адчувае на гэтай пазіцыі. І калі Алексей Баранаў атрымоўвае першае папярэджанне ад суддзі ў выглядзе жоўтай карткі, хоць і паказвае ён, што гэта была проста момант гульнявы, тым не менш суддзя ў сваім рашэнні пэўны і не збіраецца яго скасоўваць. І заканчваючы пра Владислава Марозіка, все ж таки бачым мы, як ён квітнее, калі гуляе пад абаронцам, пад нападнікам, даруйце, альбо крыху на фланг звальваецца. Все ж таки, па маіх назіраннях, ён сябе адчувае значна лепей і стварае моманты, сутыкаецца часта з мячом і даводзіць яго да нападнікаў. І гэта, здаецца, у яго атрымоўваецца лепей, чым гуляць такога забівалу. Алексей Баранаў. Яшчэ адзін мог забіваць ужо свой 4-й мяч за 2 гульні з Максімусам. Помнім, што менавіта ён аформіў хет-трык у матчы першага кола.
увогуле паўдзельнічаў, быў адным з стваральнікаў гэтага разгрому, і зараз здаецца, што хоча ён зноўку сваю лепту у гэты матч унесці. Костя Наміката, добры перахоп мяча. Владислав Марозік. Не далі яму давесці мяч да Алексея Баранова. Тым не менш, Артём Чаркасаў зноўку ж выбівае яго, і Арсень Старыкаў павяртае мяч да Крумкачоў. Даніла Госман. Косце, і як добра зараз спрабавалі зладзіць гульню на трэцяга, але не атрымалася гэта. Здаецца, ва ўсіх сваіх магчымых намаганнях спрабаваў адзін з гульцоў Максімуса, а менавіта Владзімір Шыбека, і не даць мячу перайсці, і гэта ў яго атрымалася. І, дарэчы, пра Максімус хачу таксама адзначыць, ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што 2 мячы прапушчаныя, як гуляюць абаронцы Максімуса, і што таксама не даюць яны шмат прасторы, якая, здавалася, магла б быць у Крумкачоў, як у першым матчы. Даніла Гоцман на Кірыла Шчэрбіна. Януш Ладуцька аддае, і Януш таксама зноўку запавольвае ён гульню. Здаецца, што лік ужо можа быць і зроблены, але ведаем, што Владзімір Фаміч заўсёды патрабуе ад сваіх падапечных гульні ў футбол пры тым ліку, які бы ён ні быў. І зараз Давуд спрабаваў ён навешваць. Не атрымалася. Так, паказвае суддзя, што трэба трошачкі перапынак, каб Канстантин Смірноў трошачкі падмацаваў свае шнуркі на бутсах, і толькі тады гульня зможа быць працягнутая. Праскушкін уводзіць мяч у гульню. Алексей Баранов. Здаецца, Алексея Баранова перайграць на другім паверсе даволі складана праз яго антрапаметрыю, што Алексей даволі высокі гулец, і ў верхавой гульні амаль што заўсёды менавіта ён выходзіць пераможцам. Як і ў цэнтры поля, так і ля брамы суперніка. І зноўку ж, на мою думку, калі ўжо казаць, падводзіць трошачкі вынікі сезону, то я б назваў Алексея Баранова як мінімум у топ-3 гульцоў, якія зрабілі гэты сезон, зрабілі гэтае чэмпіёнства у рэгіянальным этапе для Крумкачоў. Януш Ладуцька захоўвае мяч, нягледзячы на тое, што Кірыла Бондаренка спрабаваў забраць яго. Тым не менш, так бы мовіць, сутыкнулись футбольная сталасць і футбольная маладосць. Дабішчук пракідвае, атрымоўвае яго, і спрабаваў ён фінтом пракінуць мяч далей, не атрымалася. Чацвёрты ці трэці кутнік будзе на карысць Крумкачоў. І вось падчас кутнікаў заўсёды мне асабіста бракуе Івана Радзівонава, які любіць забіваць, умее забіваць, забівае. Большую частку сваіх мячоў ён у складзе Крумкачоў ён забіў менавіта са стандартаў. Тым не менш, закід. Двое гульцоў адразу накрывалі Дабішчука, і мяч нават не дайшоў да яго. І зноўку суддзя дае пасвіст аб тым, што правілы былі парушаныя. Сергей Сеня. Януш з гардзейчыкам яны мяч атрымоўваюць іх забраць, і Арсень Старыкаў. Арсень Старыкаў, такі вольны мастак на полі, які шмат сутыкаецца з мячом, шмат ён гуляе з ім, і таксама забівае. Владислав Марозік мог афармляць хет-трык зараз, калі б не якасная работа Івана Праскушкіна. І суддзя пазначае, што
Першы тайм на гэтым скончаны. І час падвесці можа нават першыя вынікі. І пачуемся з вами ўжо ў другім тайме.
Вітаємо вас, поважані глядачі, поважані аматори футболу і завзятори обидвох команд на другім таймі. І одразу позначимо, що відбулося дві заміни у складі футбольного клубу «Крумкачі». Две замены. В поле покинул номер 7 Олександр Морозик и номер 10 Костя Миката. Заместо их вышли номер 12 Сергей Козека и номер 91 Рустам Сафі. Номер 91 Рустам Сафі. Так, Рустам Сафі, здається, один з двох нових гульцов, які прийшли до нас на узмацнення. Так що ім напрацовувати неякі гульняві аспекти зіграності з командою. Відомо, що дуже треба. І ось бачимо, як Сергій Козека віддає на Давуда Рибаджева. І знову ж здається, що шмат ми будемо бачити гульні праз тепер уже ближній для нас коментаторів і оператора фланг. Арсеній Стариков. Не дают ему просто так принести этот мяч, его выбивая Владимир Базавов. И перший кутник, будем назирать за першим кутником для Крумкачова у гэтым тайме. Знову ж пакуль есть заминка у гульні. Так, закид и... Только хотел сказать про то, что есть заминка, як Сергей Козека забивая перший гол Крумкачов. Для Крумкачова это уже третий мяч, для его перший у гэтым сезоне. Здається уже, что Сергей Козека повинен был полностью перейти на тренерскую, на посаду ассистента головного тренера. Тым не менш, дапамагчы камандзе як гулец, таксама Сергей можа, і зараз мы побачили, як гэта зрабіць. Я, до речі, тільки хотіла сказати, цікаво, ці Максимус поспели яны, пакуль был перапынак, придумать что-нибудь, хотя бы забить что-нибудь, и тут одразу так отрывалось. Сергей Козека! Дуже важны гэты мяч для Крумкачоў і, на мою думку, нават для ўсіх аматараў футбола, бо Сергей Козека адзін з легендарных футбалістаў для чэмпіянату Беларусі як мінімум. Так што мець такіх гульцоў, якія працуюць на карысць нашай улюбёнай каманды, гэта вядома, што гонар. І Кирилл Бондаренко зараз парушыў правіла. І зноўку Сергей Козека з мячом. Аддаў ён на Давуда. Давуд добра знайшоў ён Арсеня Старыкова. Старыкаў зрубілі яго, здаецца, у падкаце і пазначыў суддзя пра парушэнне правілаў. Константин Смирнов гэта зрабіў у нас. І напэўна пашанцавала, што гэта адбылося за межамі штрафной пляцоўкі і не скончыцца гэта пенальці, але Константин атрымоўвае жоўтую картку, якая робіцца першай жоўтай карткай для Максимуса ў гэтым матчы. І будзем назіраць зараз, як будзе развівацца гэты стандарт. Дзве жоўтыя карткі пакуль што маюць у пасіве гульцы абедзвюх каманд. У першым тайме у складзе Крумкачоў жоўтую картку атрымаў Алексей Баранов. І барабанная дроб зараз чуецца з боку трыбун. Амаль што ўвесь склад Крумкачоў у штрафной пляцоўцы. Мяч даходзіць до Козекі. Козека закід. Здаецца, адрасатам павінен быў быць Евген Гадзечак, але мяч не дайшоў і будзем назіраць далей. У Максимуса, здаецца, ніякіх заменаў не адбылося пад час перапынку. І калі змены якія будуць, а вядома, што яны будуць, мы ўжо пра іх з вами скажам у
ўжо падчас таго, як яны адбудуцца. І зноўку ж можна ўжо праводзіць пэўную аналітыку па першым тайме. Хочацца трошачкі пагаварыць пра Мацвея Чычына, якога мы амаль што не пабачылі у станоўчых для Крумкачова момантаў. Зрабіў ён толькі 2 парушэння правілаў. І зараз таксама, здаецца, мяч адабраў, і суддзя паказвае, што гуляць можна, хаця прэтэнзіі былі, што быў фол. Арсеній Старыкаў! Іван Праскушкін. Ну, на мою думку, гэта адзін з найлепшых гульцоў у складзе Максімуса, калі не лепшы ў гэтым матчы. Ці згодныя вы са мной, паважаныя гледачы? Ці згодная ты са мной, Карына? Да, безумоўна, ён яшчэ вельмі прыгожы, калі вы заўважылі, ці вам там бачна. І зараз зноўку суддзя пазначае пра тое, што гульня павінна быць прыпынена. Хуценька разыгрываюць мяч. Максімус, і цісне Мацвей нават у штрафной пляцоўцы. Здаецца, добрую перадачу аддаў зараз у Сеня Сергей, і мяч знайшоў гэтай перадачай Уладзіміра Базавава, але не захаваў ён мяч, і Крумкачы ўжо зноўку ціснуць. Арсеній Старыкаў абходзіць, і што мы тут маглі пабачыць? Вядома, ўжо і 3-й гол, але мяч у браму не патрапіў. Як не патрапіў ён і зараз пасля стрэлу Крумкачоў. І так, суддзя, здаецца, збягае ад суддзі Сергею Сеня, хоць суддзя і хоча, каб ён падышоў да яго. Сергей адмаўляецца гэтым, і суддзя выдаляе яго з поля. І падыходзіць ён да суддзі, каб выказаць яму ўсё, што пра яго думае, здаецца. І сапраўдная сутычка. Падыходзіць Крумкачы, каб адцягнуць яго ад рэферы. І нават не хапае ні Сергея Казекі, ні Евгена Гардзейчыка. І зноўку ён падыходзіць. Нягледзячы на тое, што Казека адпраўляе яго, нават Казека ўжо адпраўляе Сергея ў Сеню за межы поля, той ўсё адно спрабуе нешта давесці да суддзі, хаця, здаецца, рашэнне ўжо вырашана і перагледзена яно не будзе. Вядома, што і нават мне цікава, што адбылося, з якой нагоды увогуле ён вырашыў давесці да яго тое, што ён ці то думае, ці то яшчэ што. І, напэўна, зараз будуць рыхтавацца замены, якія будуць, хутчэй за ўсё, на мою думку, накіраваныя на тое, каб не даць Крумкачам той прасторы, якая засталася пасля таго, як сышоў Сергей Сеня. Хаця, на мою думку, што гэта адна з такіх даволі важкіх стратаў для Максімуса, таму што гэта адзін з трэнераў каманды, і вядома, што чалавек, які мае досвед, які працуе ў сферы футбола даволі доўга, то гэта можа адмоўна адбыцца для Максімуса. Лік і так ужо 3-0, а зараз можа і павялічыцца, таму што ў 10 абараняцца супраць такой каманды, як Крумкачы у другой лізе, даволі складана. Дабішчук, здаецца, зараз павінен быў быць добры пас, які б не зладзіў нейкую небяспеку, тым не менш Максімус, нягледзячы нават на тое, што застаўся ў 10, паказвае, што не кіне ён сваіх знамаганняў па тым, каб ўсё ж такі распечатаць браму Кірыла Шчэрбіна. Так, і пакуль ёсць таксама магчымасць перадыхнуць трошкі, я нагадаю вам, што Крумкачы можна падтрымаць па спасылцы ў апісанні трансляцыі Крумкачоў, Donation Alerts.
калі вы жадаеце, каб якасць трансляцыі ў Крумкачоў паляпшалася, то вы можете падтрымаць сваімі грашыма. Іван Праскушкін. Здаецца, чакаем мы звычайнага закіду, які і адбыўся. Тут Сергей Казека уступіў, здаецца, павінен быў уступаць у барацьбу з Уладзімірам Базававым, але не атрымалася гэтага і мяч на баку Крумкачоў. Дарэчы, таксама некалькі словаў хочу сказаць пра Уладзіміра, які гуляе пад нумаром 6 у складзе Максімуса, якую ён сёння працу праводзіць на працягу ўсяго матча і колькі ён усяго, як ён чапляецца, як вось нават зараз мы маглі бачыць, што, здаецца, мяч зусім не накіраваны быў да яго, імкнуўся ён быць першым на мячы нават супраць двух супернікаў адразу, і Іван Праскушкін. Здаецца, яму сёння павінны пець дыфірамбы заўзятары Максімуса і ягоныя і гульцы таго ж Максімуса, бо колькі ён ужо ліквідаваў пагроз, гэта даволі добра. Артём Черкасаў. Абыгрывае ён Алексея Баранова і, здаецца, закідваў ён на Базалова, але мяч да яго не дайшоў. Дабішчук. Дабішчук аддае на Давуда Рыбгаджиева. Давуд Сергеем Казекам абыгрываюцца яны. Знаходзіць перадачы Сергей Рустама Сафі. Рустам аддае на Матвея Чычына, якая зараз магла бы адбыцца цікавая звязка. Маглі зараз зладзіць галявы момант навічкі Крумкачоў, але, да жалю, гэтага не адбылося. Атака ўжо ідзе другім тэмпам. Мяч даходзіць да Матвея зноўку і мяч выходзіць за межы поля, што пазначае, і суддзя пазначае нам пра тое, што у складзе футбольнага клуба Крумкачы зноўку адбываецца замена. Поле пакідае Давуд Рыбгаджиев. Давуд, які шмат сёння зрабіў працы, не адзін стрэл ён зрабіў у браму штрафной. І чамусьці пакуль што не з'явіўся на полі, не з'явіўся Даніла Гарульчук на полі, і тут ужо Владзімір Фаміч пазначае пра тое, што ён незадаволены тым, што не далі ўвайсці ў гульню Даніле Гаврыльчуку. І чакаем дагэтуль. Дзякуюць зараз Давуда Рыбгаджиеву трыбуны за ягоны ўклад у сённяшнюю перамогу. А Даніла Гаврыльчук чамусьці застаецца дагэтуль за межамі поля. Не даюць яму суддзі увайсці ў гульню. І, так мовіць, гульня 10/10 зараз адбываецца. Сергей Казека знайшоў Арсень Старыкаў мяч, напаткаў ён на яго, але, да жалю, не скончылася гэта небяспечным момантам для Крумкачоў. Мяч не в игре, мяч на забровке лежит. Нет. Вот. І здаецца, на кантрасце з першым таймам, які прайшоў даволі спакойна, даволі павольна, нават у пэўныя моманты, Алексей Баранов б'е, трапляе ў штангу, але ад штангі мяч залятае ў браму. Алексей Баранов робіць лік 4-0. Зусім ужо, здаецца, марнуюць апошнія надзеі. Знаходзяцца апошнія надзеі Крумкачоў, даруйце, апошнія надзеі Максімуса на хоць які результат у Мяч у браму футбольного клуба гэтым матчы. І забил номер 18 Алексей. Лік робіцца 4-0. Алексей Баранов.
Алексей Баранов, адзін з лідараў крумкачоў у гэтым сезоне, казаў я пра гэта неаднойчы, скажу яшчэ раз, таму што ён робіць гэта часта. Сергей Казека, здаецца, не дае яму Владимир Шебека патрапіць да мяча проста праз тое, што праз сваю антрапаметрыю не дае ён яму патрапіць да мяча, і тым не менш гэта тое, што патрабуецца ад абаронцы. Скачваецца мяч зусім ужо далёка. Ажно Владислав Дубішчук, ўсё ж такі уступіўшы ў гульню Даніла Гуральчука. На дальнім ад нас фланзе зараз развіваецца атака, тым не менш не скончваецца нічым. І вось ёсць магчымасць для Кірыла Бондаренка, каб паспрабаваць перавесці мяч ужо ў фазу атакі Максімуса, але не атрымліваецца ў яго гэта праз парушэнне правілаў. Ну, вядома, што гэта быў толькі тактычны фол, каб не дазволіць перайсці ў хуткую контратаку. Гардзейчык. Першы на мячы ён апынаецца. І нават выходзіць пераможцам з тых двух гульцоў Максімуса, якія спрабавалі ў яго гэты мяч забраць. Зноўку Дубішчук. Бачым мы шмат разоў, як уступаюць у гульню менавіта абаронцы крумкачоў, але цешыць тое, што яны уступаюць гульню не дзеля таго, каб адбіраць мячы, а каб развіваць новыя атакі. Арсень Старыкаў! Ну, ўжо, здаецца, зусім хутка можна будзе прасіць тых, хто глядзіць трансляцыю, прыбіраць дзяцей ад экранаў, таму што лік ужо становіцца непрылічным. 0-5. Дакладней 5-0. Арсень Старыкаў забівае. Здаецца, ўжо кажам мы пра гэта як пра нейкую звыкласць, нібыта гэта адбываецца заўсёды, аксіёма, так бы мовіць, але ж варта помніць пра тое, што за гэтым стаіць прорва момантаў, прорва сутыкненняў і іншых узнагаганняў гульцоў дзеля таго, каб забіць гэты мяч. Таму так проста казаць, што забіў, ну, вядома, што нельга. Сергей Казека на Януша. Ладуцька аддае на Баранова, які пераводзіць мяч ужо на... Даваў мяч на Данілу Гоцмана. І Даніла Гоцман зарабіў 11-метровы удар. Паказаў суддзя жоўтую картку. Зноўку ж аднаму з гульцоў Максімуса. І будзем назіраць, хто зараз будзе ля мяча. Здаецца, каля мяча Мацвей Чычын. Так, менавіта ён. Напэўна, гэта тое, што патрэбна Мацвею менавіта зараз. І адбівае Іван Праскушкін гэты мяч. Здаецца, што найлепшага моманту для Мацвея Чычына, каб ўсё ж такі апраўдаць ягонае размяшчэнне ў стартавым складзе сённяшняй гульні і увогуле ў крумкачах, павінен ён быў зараз забіваць. Ведаем, што такія галы для навічкоў каманды звычайна дапамагаюць ўсё ж такі адчуць сябе на новым месцы і ў складзе каманды, але, на жаль, ці то не атрымалася па псіхалогіі, ці то Мацвей проста дрэнна ударыў з пункту гледжання фізычнага, так бы мовіць. Але, тым не менш, Іван Праскушкін, які ўсё яшчэ намагаецца, ўсё яшчэ робіць усё, што магчыма дзеля таго, каб лік не перайшоў, ну, ўжо ва ўсім, зусім непрылічны. Сергей Казека. Працягвае ён гульню. І прайшоў закід на
Яўгена Гардзейчыка. Яўген Гардзейчык. Яўген Гардзейчык робіць лік ужо 6-0. З перадачы Сергея Казекі. Сергей Казека робіць ужо, запісвае свой актыў яшчэ одну галявую перадачу. І лік ужо становіцца, ну даруйце, непрылічным, так бы мовіць. Даруйце мне гэты русізм, тым не менш. Пазначае суддзя пра тое, што адбываюцца замены ў складзе футбольнага клубу «Максимус». Поле пакіне Уладзімір Базаваў. І замест яго выйдзе нумар 20 Марк Заяц. А таксама рыхтуецца. Даруйце, нават, здаецца, 3 замены рыхтуюцца. Выходзіць... Так, поле пакінулі у нас нумар 15 Кирилла Крыжаневич і тут... Так, і жоўтую картку зарабляе ўжо трэнерскі штаб Крумкачоў за тое, што выказвае незадаволенасці свае, тым не менш зараз уже ўсё скончылася і чакаецца апошняя замена, чакае Алексей Яроцкі магчымасці выйсці на поле. І ўсё яшчэ Марк Заяц не ўступіў у гульню таксама. Так, Яроцкі ўсё ж такі уваходзіць гульню і, здаецца, пакуль што гэта адзіная замена, якая адбылася. Тым не менш, будзем чакаць таго, што скажуць нам брыгада рэфері. Спрабаваў вынесці мяч Владимир Шибека. У нас 3 вышло, мы от вас зашло. Как должно быть? У складі футбольного клуба Крумкач. Зараз ми послухаємо диктора, який вже позначить про тое, що відбулося. І зараз Артем Воронкович. Так само кажучи про Крумкачі, поле у нас покинув Матвій Чичин, який, ну, зовсім, здається, не вписався в эту гульню сьогоднішню, до жалю. Відомо сумно з гэтага. І замість яго вийшов найлепший гулець попереднього місяця Артем Воронкович. І ўжо чуем мы нават з трыбунаў, як кажуць, што у Максімуса зусім ужо няма гульцоў, каб выйсці, каб працягваць гэту гульню, праз тое, што не даюць рэферы увайсці ў гульню усім гульцам, якія павінны быць. Пазначае, што 8 гульцоў усяго-такі на полі. Сергей Казека з мячом, Алексея Баранова, Артем Воронкович. Здається, мяч трошечки завіс у той просторы і не хоче ён трапляць далей ні наперад, ні назад. Алексей Баранов зноўку. Дабішчук. І пайшоў ужо закід у штрафную пляцоўку. На жаль, там не знайшлося адрасата гэтай перадачы. Мяч выбіты, Яўген Гардзейчык аддае на Алексея Баранова, Казека. І Владислав Дабішчук наносіў ужо свой удар, але, так мовіць, моцна, але нават да брамы не дайшоў. І ёсць яшчэ одно парушэнне правілаў. І нарэшце уступае ў гульню у нас Марк Заяц. І падыходзіць тут суддзя ўжо да слаўкі запасных Максімуса і паказвае там жоўтую картку. Да жалю, не ведаем мы, каму менавіта яна была паказаная, тым не менш, яшчэ адзін гарчычнік паказаўся. 3 замены. Поле пакінуў нумар 6 Владимир Базаваў, нумар 15 Кирилл Крыжаневич, нумар 22 Миколай Стрыжков. У гульню уступили нумар 3 Дмитрий Бондаронок, нумар 9 Алексей Яроцкий, нумар 20 Марк Заяц.
І вось зараз мы цяпер можам нават і вам перадаць тых, хто сышоў з поля. Гэта Владзімир Базаваў, гэта Кірыла Каржаневіч і Мікалай Стышкоў. Замест іх выйшлі Зміцер Бандаронак, нумар 3, Алексей Яроцкі, нумар 9 і Марк Заяц, нумар 20. Сергей Казека, зноўку ж бачым, як шмат ён апынаецца з мячом проста праз тое, як ён апынаецца на полі. Заўжды гэта адбываецца так, на мою думку. Ну, менавіта я думаю так, таму што з таго, што я бачу. Зноўку ж, калі вы не згодныя са мной, калі вы маеце нейкія пытанні, то зноўку ж пішыце ў каментары, буду рады з вамі абмеркаваць тое, што вы скажаце. І ўсё ж такі давяду я сваю думку, якую, напэўна, не мог давесці пра кантраст першага і другога тайма, пра плотнасць дзеянняў, што першы тайм, здаецца, прайшоў зусім павольна, а тут мы бачылі ўжо выдаленні, незадаволенасці з бакоў трэнерскага штабу абедзвюх каманд. І хочацца ўсё ж такі, каб назіралі мы за футболам, а не за тым, як людзі выказваюць свае эмоцыі. София проходзіў здесь і не атрымалася ў яго гэта. Зараз у нас замена выйдзе Максимуса. Значит, нумар 5 Шебека Владимир. Замест яго выходзіць Бондаренко Дмитрий. Даруй, я тебе трошечки поправлю. Микита Воронцов. Чуем мы, як падказвае асістэнт галоўнага трэнера каманды пра тое, як перабудоўвацца Максімусу дзеля таго, каб не страціць тую гульню, якую яны зараз вядуць. Таму што, вось на маю думку, дарэчы, нягледзячы на тое, што лік ужо зусім разгромны 6-0, ўсё ж такі у мяне няма таго ўражання, што крумкачы поўнасцю валодаюць полем і робяць, што хочуць. Таму што бачым, што вось нават пры такіх умовах Кірыла Бондаренко ўсё адно цісне, ўсё адно ён прэсінгуе нават у атакуючай фазе, і здаецца, зусім падобны на папярэдні свой гол забівае Арсень Старыкаў. Лік 7-0. І даруйце, у мяне словаў зусім немає. Ну, тут уже, здаецца, гульня зробленая, выкананая. Будзем чакаць ужо заменаў крумкачоў ад ну, напэўна, так, ці то я магу памыліцца. Так, нават трыбуны пазначаюць нам пра тое, што забіў менавіта Арсень Старыкаў. Гардзейчык. І вось пра тое, пра што я і казаў. Нягледзячы нават на тое, што лік уже 7-0, Максімус зараз знаходіцца ў фазе атакі. І прыціснулі крумкачы сваім прэсінгам, не даўшы нават выйсці з аднаго з кутоў з бліжэйшага куту поля. Гардзейчык. Абыгрывае ён Марка Зайца, які выйшаў. Казека. Дайшоў ўсё ж такі мяч да Данілы Гоцмана, і тут ужо Дабішчук працягвае яго далей. Рустам Софі. Адзін, здаецца, ён зусім, але разбіраецца ён з Артёмом Чаркасавым, і, да жалю, мяч да брамы ўсё ж такі не трапляе. Як, дарэчы, завяліся гульцы Максімуса? Ты не заўважаеш, што нібыта, калі гульцоў было 11 на полі, то нешта, на мою думку, яны былі неяк павольнейшыя, а зараз прям нават у атаку спрабуюць хадзіць. Ці я памыляюся?
Мне падаецца, што так яно і ёсць, ну можа быць на гэта ўсё ўплывае яшчэ трэнерскі штаб, які мы якраз над ім стаім і яны ўвесь час выкрыкваюць і паводзяць сябе дастаткова, назовем гэта трошкі непрыстойна, да, са свайго пункту гледжання. Напэўна, у гульцоў таксама гэта ўсё ўзбуджае у пакулі. Так, я з тобой могу пагадзіцца толькі. І вось ты, дарэчы, азначыла цікавую рэч, пра якую я думаў, але чамусьці не дадумаўся сказаць. Пра гэты вось агонь у вачах і агонь энергетыку, якую ствараюць гульцы, нягледзячы нават на тое, што гэта апошні матч у сезоне, нягледзячы на тое, што гэта, ну, здаецца, відавочна, хто пераможца ўжо зараз. Нягледзячы на гэта ўсё адно. Мы бачым гэты агонь у вачах, ну, мы бачым, мы чуем яго у галасах, бачым гэту прагу да футбола, прагу да атрымання ўсё адно будь-якога результату. І для мяне, як для аматара футбола, гэта дуже-дуже ўсцешна. Таму што ну што можа быць лепей, чым глядзець на тых людзей, якія апантана робяць сваю справу, самааддана аддаюць усяго сябе эмацыйна і фізычна на карысць сваёй каманды, сваёй любімай справы. Ну хіба толькі быць гэтым чалавекам? Дабішчук аддае на Сафі. Рустам, Сафі добра абыгрываюцца, яны там на фланзе. Арсень Старыкаў абыгрываецца з Баранавым і даруйце. Даніла Гуральчук там спрабаваў зачапіць за мяч. Артём Варанковіч забівае ўжо 8-мы гол крумкачоў у гэтым матчы. Ну і першы для сябе ў гэтым матчы, але даволі цікавая тэндэнцыя, што тычыцца Варанковіча. Таксама шмат крытыкі да яго мы чуем на працягу ўсяго сезону, і не сказаць, што ўся крытыка, яна недарэчная. Ёсць моманты сапраўды, у якіх можна Мяч у браму футбольного клуба. Па-футбольнаму, кажучы, напіхаць Варанковічу. Тым не менш, ён, нягледзячы на ўсё гэта, забівае, аддае і нават забірае узнагароду найлепшаму гульцу месяца. Мяне гэта цешыць, але ж ўсё-такі нават намінальным нападнікам крумкачоў у гэтым сезоне, на маю думку, ўсё ж таки бракуе стабільнасці. Бо папомнілі мы і той слалам, так бы мовіць, па матчах ад Уладзіслава Марозіка, і як ён потым стух, хаця здавалася нам, што ён-то ўжо замацуецца, ён зараз адабраў месца ў аснове у Расціслава Серага. Тым не менш, зараз мы маем тое, што крумкачоў відавочнага нападніка, які б заўсёды станоўча выходзіў у асноўным складзе, не мае. І трохі гэта сумна, асабліва ведаючы, што зараз камандзе ўжо наканавана, здаецца, прайсці чарговы раз адбор у першую лігу. І зноў ж Варанковіч чапляе за мяч і нават б'е, але недакладна. І нават Праскушкіну Івану зусім не трэба было уступаць у гульню. Арсень Старыкаў коціць мяч да кутніка, і будзе ён проста разыграны з Алексеем Баранавым, і Старыкаў праходзіць ўсё ж такі. Ззаді прайшоў, але Максімус паказвае, што не, проста так вы яшчэ нам не заб'еце. І нават зараз яшчэ адзін кутнік. Будзем мы на ім назіраць. Адна з, на маю думку, найлепшых традыцыяў заўзятараў крумкачоў — гэта рабіць барабанныя дропы пад такія моманты, пад штрафныя, пад пенальці, пад кутнікі. Гэта таксама дадае атмасферы і робіць настрой і наш, і гульцоў якасней, больш станоўчым. І зноў кутнік. Пазначае пра сваё існаванне зараз нам бліжэйшая прамысловая установа, якая тут знаходзіцца. Все ж таки не забываемся, дзе мы знаходзімся, так бы мовіць.
Але ж вернемся до того, што адбываецца на полі. А на полі у нас Євген Гардзейчык, на якога ціснуў Марк Заяц. Тым не менш, мяч, здаецца, ўжо ад Крумкачоў нікуды не сыдзе. Тым не менш, добра зараз пабароліся, дажалі з парушэннем правілаў, Захар Власаў. Захар Власаў, які адзначыўся ў матчы з Крумкачамі голам, я нагадваю, што нават нягледзячы на тое, што, здаецца, гульня ўжо была зробленая, лік 9-0, тым не менш, ён знайшоў эмоцыі забіць і размачыць, так бы мовіць, лік на табло. Казекаў возьме нашу гульню, хаця суддзі нешта не падабаецца, а менавіта не падабаецца, ну, здаецца, як я зразумеў, тое, што не так укінуў мяч у гульню Сергей. Ведаем, што гэта трэба зрабіць, калі ты поўнасцю мяч заводзіш за галаву і толькі потым укідваць. Тым не менш, Сафі прастрэліў зараз і, здаецца, добра прайшоў гэты мяч, не закрануўшы аніводнага з гульцоў, ні Максімуса, ні Крумкачоў. І будзе зараз у нас чарговы удар ад брамы. Зноўку ж нагадаю вам пра тое, што Крумкачы можна падтрымаць як сваім каментаром, падабайкай, падпіскай у соцсетках, так і фінансава, грашова. Так бы мовіць, далучыцца да клубу фундатараў Крумкачоў. І калі вы хочаце гэта зрабіць, то гэта можна зрабіць па спасылцы ў апісанні да трансляцыі. Пакуль я ўсё гэта вам распавядаў, яшчэ адзін забівае. Забіваюць Крумкачы. І даруйце, прагледзеў я гэты момант. Зараз будзем назіраць за тым, хто ўсё ж такі забіў. А забіў у нас Януш Ладуцька. Сапраўдны капітан, сапраўдны лідар. Януш Ладуцька. Януш Вікторович Ладуцька. Забівае ён у гэтым матчы, таксама ўжо забіваючы разам з голам яшчэ адзін цвік. І паказвае, здаецца, павінны былі зараз адбыцца замены. Зноўку ж суддзя бакавы нам паказаў, што пачакайце, яшчэ не гатовыя. І былі дуже здзіўленыя гульцы Крумкачоў, таму што нельга ўвайсці ў гульню. Увогуле, у гэтым матчы, як мы маглі чуць і назіраць, нейкія пытанні ёсць да таго, як праводзяцца замены і чаму яны не адбываюцца. Зараз заехалі ў рэкламны шчыт і Заяц Марк і Євген Гардзейчык. Тым не менш, скончылася добра і для Марка, і для Євгена, і для шчыта. І так, поле пакідаюць, як мы бачым, Арсень Старыкаў. Замест яго выходзіць Ростислав Серы. І Януш Ладуцька, толькі забіўшы гол, пакідае ён поле. Замест яго выходзіць у гульню Євген Тройніч. І, здаецца, хтосьці... У складе футбольного клуба Крумкачы были... Даруйце, не бачу я сюль, хто пакінуў поле. Номер 5 Януш Ладуцька. Номер 8 Арсень Старыкаў. Номер 77 Данила Готман. Дзякуй за гульню. Вот і Данила Готман таксама пакінуў поле. Замест яго увайшоў Константин Цвяткоў, хаця здаецца, што... Євген Тройніч. Здаецца, што не зусім правільна я сказаў пра тое, хто замест каго менавіта выйшаў, але сутнасць у тым, што гульцы сышлі і гульцы выйшлі. Іван Праскушкін. Алексей Баранов. Пишуць ужо, трэба 9, трэба 10 і, здаецца, пачуў зараз
Пачулі зараз крумкачы таго, хто напісаў пра 10-й мяч. Зараз будзе зноўку ж адбылася трошачкі такая мітусня. Я не змог нармальна пабачыць, хто забіў, а забіў гол у нас нават на паўторы не бачылі мы нумара і чакаем. Будзем тады чакаць аб'яўлення ад дыктара. Мяч у браму футбольного клуба «Максимус» забил номер 66 Владислав. А вось Владислав Добяшчук стаў аўтарам гэтага мяча. Шмат мы пра яго казалі ў першым тайме, колькі ён працы рабіў. Владислав Добяшчук. І зараз адбыліся падчас святкавання голу крумкачоў адбыліся адразу 3 замены ў складзе футбольнага клубу «Максимус». Ужо і так на аднаго менш гульца у «Максимуса», тым не менш бачым, што вось зараз, да прыкладу, нават фінтом Зідана спрабаваў Захар Уласаў абысці аднаго з гульцоў крумкачоў, і яго не атрымалася. А атрымалася у Алексея Баранова захаваць мяч для сваёй каманды і не атрымалася прастрэліць. Зрабіў ён толькі ўсяго ж аут. У складзе футбольного клуба «Максимус» адбыліся 2 замены. Поле пакінуў нумар 2 Артём Черкасов, нумар 14 Іван Удалов. Так. У гульню уступілі нумар 13 Мікіта Гурло, нумар 18 Даніл Плавков. Вось, сказалі нам пра тое, што поле ўсё ж такі пакінулі Артём Черкасаў і Іван Удалаў, і замест іх увайшлі ў гульню нумар 13 Мікіта Гурло і Даніл Плавкоў. Артём Черкасаў адзін з таксама даволі бачных гульцоў «Максимуса» ў гэтым матчы. Бачылі мы, як ён самааддана кідаўся ў усе абарончыя моманты, каб толькі не даць крумкачам забіць яшчэ больш і больш. Хаця, здаецца, не так ужо ім гэта і замінала, бо нават зараз Алексей Баранаў з Артёмом Воронковичам маглі зрабіць ужо 11-й нават мяч і пытаюцца у нас нават пра 12-0. Ну, хто ведае, ўсё можа быць. Мы ўжо нават не будзем загадваць. Але ж, напэўна, на 2 мячы можа нават і не хапіць часу, бо пайшла ўжо, ідзе даволі актыўна апошняя 10-хвілінка тайма, і «Максимус» ўсё адно не здаецца, ўсё адно ім імчуцца яны у бок крумкачоў, ўсё адно, каб толькі ўсё адно забіць. І гэта толькі цешыць вока, амаль усёй камандай яны зараз перайшлі нават на бок крумкачоў. Да жалю, не хапіла ім у працісканні мяча, і будзе зараз яшчэ адна спроба. Мікіта Гурло прыпыняе яго Евген Гардзейчык, але ў Гардзейчыка Марк Заяц адбірае мяч. Але Алексей Баранаў павяртае яго да крумкачоў. Супакойвае ён трошачкі гульню, аддаючы на Даніла Гуральчука. Даніла Гуральчук. Бачым мы, дарэчы, што, напэўна, Канстантин Цвяткоў ўсё ж такі выконвае ролю абавязкі Януша Ладуцька, бо ён незвычайна нізка, хаця любіць ён пайграць у атацыі нават. Тым не менш, мяч перайшоў да Сергея Казекі. Казека захаваў яго для Воронковича. Даруйце, ёсць у мяне зараз пытанне да Воронковича. Які прыгожы гол, вы бачылі гэта? Сергей Казека забіў 11-й. Ну, здаецца, ўжо нельга было пабачыць, не чакалі мы нічога пабачыць прыгожага ці цікавага. Ўжо апошнія хвіліны матчу, а то Сергей Казека выдае такую прыгажосць. У мяне дух перахапіла, даруйце, гэта проста шэдэўр. Номер 12 Сергей! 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 Сергей Казека! Што вам яшчэ трэба дзеля таго, каб пацвердзіць статус легенды Сергея Казекі у беларускім футболе? Я не ведаю, калі ён такую прыгажосць забівае.
Я не маю слова. Гэта так... Здаецца, гульня зроблена, можна і паспрабаваць, і Сергей паспрабаваў і забіў. Дык што, чакаем 12-й гол, ці ўсё-такі на гэтым ўсё прыпыніцца? Сергей Васильевич Казека, я хацеў яго трошечкі сказаць. Владимирович, даруйце. Маэстра пішуць. Ну, Сергей Маэстра Казека. Я б яго так называў. Просто я не ведаю, што яшчэ можа быць больш прыгожым за сённяшні дзень, чым гэты гол. Я думаю, вы нічога больш прыгожага не пабачыце. Ведаем, што ў папярэдніх сезонах любіў Сергей Ланько забіваць цераз сябе, рабіў ён гэта неаднойчы. Ну, здаецца, і ў гэтым яму замену знайшлі. Сваліў Уладзіслаў Дабішчук зараз. На газоне у нас атрымаўся Захар Уласаў. І хуценька зусім ён пачынае гуляць, хаця здаецца, што крумкачам гэта не перашкодзіць, таму што паспелі ўсё ж такі крумкі павярнуцца на сваю палову поўнасцю. І што можна сказаць? Лік 11-0. Гульня зроблена. Рэгіянальны этап Менскага дывізіёну скончаны. Крумкачы упершыню ў сваёй гісторыі атрымалі кубак, заняўшы першае месца безумоўнае, амаль не страціўшы пунктаў. Віншую ўсіх заўзятараў крумкачоў. Дзякую за прагляд. Пачуемся.